Шановні геймерки і геймери, вітаю вас на каналі. У нас нова серія, ми працягваємо досліджувати сусвет Dragon Age. Зараз у нас задання активне – це порозмовляти з Нео. Гэтым і займемся. The Shadow Dragons have a hideout in Docktown. We should check in, see if there's news on the Venatori. If the Venatori move, the Shadows will hear it first. Meet you in Docktown. Окей. Можна неяк хуткім пераходам гэта зрабіць. А як? Вось карта. О, можна яшчэ з Беларай паразмаўляць, і тут нешта. Ну, давайте тады паразмаўляем з Беларай і глянем, што тут за заданне, а потым ужо вось тут, напэўна, неяк мы можам хутка перамясціцца. Окей. Белара хоча нам нешта новае сказаць. Я уже забыла, дзе яна жыве, з якога боку. Так, там, мне здаецца, жыве Хардинг, а Белара, напэўна, жыве вот тут. Што новенькага? Oh, Rook! Good to see you. Irilyn and Strife sent word. Some of the artifacts we have in storage are acting up. They need a hand to make sure they stay calmed. And don't rip a hole in reality. Anyways, we can go whenever you're ready. Окей, але не зараз. Не зараз. Просто атрымалі новае заданне. Такі маленькі ў цябе ложачак. Так, і штосьці яшчэ вот тут у зале па карце было. Таксама вось яно. Ад крумкачоў пасланнем. Окей. Ім патрэбна наша дапамога для барацьбы з кунары. Ну, калі ў нас будзе час, канешне, мы дапаможам. А пакуль што нам трэба вось сюды. Давайте, так, патрэбны нам Нео. Я б таксама взяла яшчэ луканісаў, щоб хоць хтосьці у нас быў не магам у цеме. Так, чакай, а што, толькі дваіх можна, да? Напрыклад, да. Ну, луканісы тады, да. Вось гэта будзе наша кампашка на гэты квест. Fewer people than I expected. Let's find Asher. Asher? А дзе The ты? Viper. He prefers to be called Asher in private. Said I could tell you. О, нічого собі. У вас такі близькі зносіны, што ви вже по імёнах називається одна одного. Це твой дом? Такий модний? Ці Ашера. Виглядає багато. Darkspawn. But those tunnels are safe passage for... I know. You Для had to чого? close that entrance. We can help. We've recently had to deal with Blight. Those Darkspawn have to be destroyed before they get out into the city. If you get through, signal the all clear at the hidden door. А у вас нема таких одважних. Та, я проігнорю собачку. Raining again. Боже, він радиться за все ти дощ? Мені їхнє надвор'я не подобається. Я думала, тут пригоже і сонячно. This is troubling. Darkspawn in the city. And in one of the worst Кунари? places. The Shadows rely on those tunnels to rescue people. Odd. On Volanim is the ancient elven word for womb. Huh. Interesting. Talk to Lorelei. She's the boss. І ось гэта дівчина. Не хоче со мною розмовляти. А, ці ось. Гэта мадам. Welcome to the shop. I'm Lorelei.
Можна нешта прадаць. А это все непотребная рэч, там. Все добро, что мы назбирали. Ну окей, давай продамо. О, нам далі моцы да драконаў тені. Напэўна, продажам мы палепшылі нашы зносіны крыху. А што можна купіць? О, дарэчы, у меня ўжо 6000. Нормально мы пафармілі. Сфера чамусьці патрэбны ранг 2. Патрэбны ранг 3. Ну вось, трэба неяк паляшаць зносіны, каб адчыняць нейкія добрыя рэчы. А нельга, тыпу, паглядзець, як яна выглядае. Выглядае, як быццам быць нешта прыгожанькае. Нізка. Так, ну вось нам, напэўна, трэба набраць яшчэ 2500, ці колькі там. І тады мы перайдзем на другі ранг. А, ці во. Можна павысіць ранг, скарыстаючы нашы балы. І вось нам сталі даступныя гэтыя новыя прадметы. Так, гэта нам трэба. Клинок. Ну, як быццам бы таксама добры. Ну, давайте. Можна для Нео нарэшце новы посах. Таксама давайте купім. Лёгкі даспех для Нео. — 47 корона здольнасцяў, 46. Типу, гэта лепшы. Тут такія змейкі, файна выглядае. Ой, ну всё. Прибарахліліся. Тут тэшкі, як у нас зараз, толькі нейкага лепшага ўзроўня. А гэта для каго? Таксама для нас, просто што сярэдні, лёгкі. Ну, яшчэ одну руну можна придбаць. Так, я ўжо зразумела, што гэтыя рэчы таксама трэба купляць. І знешне. Ну, знешне пакуль што на гэта грошы траціць не будзем. Так, каб яшчэ адзін ранг павысіць, нам трэба яшчэ 1010. І у нас уже такіх рэсурсаў ніякіх няма. Гэта яшчэ і за грошы. Окей. Дзякуй, дзякуй. Дом, мілы дом. I'm Hector. I watch the front. Make sure things are quiet. Rook. Good to meet you. Be Ти що, careful. не out ведаєш, хто я? Я думала, я амаль што знакамітасць у наших колах. О, зноўку гэты чел. there. Don't У touch the яго я treasure. вось гэтыя штукі хацела купіць. There's Добра, treasure. што мы тут. Эй-эй-эй, расступіцеся, калі ласка. Такс. Нам The вось сюди Unbalanced треба. should have an entrance this way. The Працискайся. passage is hidden by a wall. Venatori. Why are they so Venatori. close to the shop? Тримай. Тримайся на дистанції. Nice move, Rook. Дякую. There. Was that the wall cover you mentioned? That's the one. Так, тут є There's a ще. switch behind the serpent's head on the left. Так, ну що? Got it. Такі змії тут повсюль. Like the ossuary, but without the view. Що там, щось гук дивний.
Быў. Ой, так, чакайце, чакайце. А я вось гэтыя ўсе рэчы, што я купіла. Я так ты іх не апранула, напэўна. А, хаця не. Напэўна, можа, я апранула. Да? А што, вось гэта ўжо лепшае, чым у мяне ёсць? Дакладна. Давайте. Так, а наши Нео давайте нарэшце, можете нешта для Нео купілі, каб ты была мацнейшая. І вось гэты лук са змеямі. Мне больш не будзе гэтай. Вау, бачыце? Не, чакайце, што? У Нео няма нагі. Я толькі зараз це заўважыла. А ў папярэднім лукі як это выглядала? А, это заўсёды так выглядала. А што здарылася? Мне цяпер цікава прэдгісторыя, як яна страціла гэтую нагу. Во дзела. Don't like the sound of that. Так, а ты што? That did it. We can get through now. I hate tunnels. Let's kill Ну, потерпиш. rats so I can leave this Eyes place. open. Shadow Ah. Dragon agents, they're down here with us. Гэта дэмон размаўляў. Шо тут? We can't let them reach the Стали. Shadow Dragon hideout. Давайте спускайтеся хутчэй. Я що тут одна буду змагацца? Всё? Не все. А, там нешта, там трэба вось гэта знішчыць, а то яны працягнуць пладзіцца. Да, дзесьці ёсць. Hey, behind you. Гей, цішэй. А ты хто за чорт? Блін, я тупо блокую ўсё, нічога сабе. Давай. Ай. Яшчэ адзін. Кончилась мана. Those Darkspawn and Venatori were on the same side. I know. And that Так, worried. можна новыя нейкія скілы ўзяць для Нео. Так, ну мы рухаліся ў гэтым накірунку. Напэўна. А, нельга? А падчас боя мы ўсё яшчэ не выйшлі з гэтага стана. Me. At least that seems to be the last of them. Всё? It should Выйшлі? be safe for the shadows to use the entrance again. Let's find it and tell them to open up. Ну, здаецца, зараз там... Зараз то да. Вось так вось. А луканіцы таксама. 2 навыкі ёсць. Як вельмі так складана вызначыцца, што ты хочаш развіваць.
Ну, давайте ось так. Это что тут такое валяется? Новый перстенок. Не, нам это не треба. Кстати, не отсюда мы пришли, чекайте. А як? Так, там може як-нибудь обійсти. Ось вийдеш один раз у меню і забудешся, що ти робив до гэтага. Так, у нас зёлок хапає. Куфар. І що, і все? Что так темно в око выколи? А, ё-моё. Ну, темно було, не бачно. Сховався від мене. Мулет. Ну, окей, мені здається, то, які зараз у мене є. Так, давайте спустим. Все, і далей, і далей. Просто нічого не бачно. Я ще зараз світло. There it is. The hidden entrance back into the shop. Сонце трошки світить на монітор, на екран. It's Rook. All clear down here. Nice work. I'll get the door. Да, вже відчиняй. Good that you're still standing. Best let Asher know. Так і що, мені де його пішком йти? Дашером. Чому я не зустрікаю? How do the Venatori even know about Menu. the shop? Isn't it supposed to be secret? We help the people in Docktown. They know where we are. Someone might have talked about the shop. People spreading rumors, that's easy to handle. But Darkspawn, that's different. Ось ти, де був, там і зостався, і гэта чупик, який мене хейтить. You really saved our skins there, Rook. Those Darkspawn could have destroyed us. It Да, wasn't не just так уж і Darkspawn. шмат їх там було. Venatori were there too, and they weren't fighting each other. How is that possible? Darkspawn attack all living things. Darkspawn are blighted. If the gods control the blight, they might control the Darkspawn. Це не вельми добрі новини. Yeah, I don't like the sound of that. The Venatori could have magic that protects them, or worse, they could be allied somehow. If you're looking for answers about the Venatori, I may have a lead. A warehouse on the other side of the city. Lots of cult activity. And some of them were spotted headed towards a shop. Could be a coincidence, or it could be something more. Сумняюся. Worth a look. Agreed. Rook? Let's go. Tomorrow. Nice to see the Vipers still making waves around the city. He made his name freeing slaves and supporting their rebellions. He won't stop until slavery ends in Tevinter. Коли я зробила те саме, мені, можна сказати, витурли. So the Viper's real name is Asher? A middle name. He calls himself No. Viper for first impressions, or so he says. What do you mean? Asher just doesn't have the same impact. Як does ти it? можеш не ведаць гэтага, Рук? Ён літаральна твой босс. Venatori, we're close.
Что, ты один тут? Ой. Да, камон. Что я мне ж така штою? Гей. Это мах сзаду, конечно, не он один. Все, теперь на гэтых чулоў. О, таго не ўспрымальнасць, а як мы яго будзем перамагаць? Ого. А як? Ничего себе ты хитруша. Это, конечно, ты... О, не, тікаємо. Що, у луканіці ще 2? Що собі ти хутко апаєшся? Супроть бар'єру. Ну, добре, нехай так. Так, что тут у нас? Ой, это со щитом не самый приемный тип. Блоки пошли. Let's keep moving before more of them come crawling out. Ну, гэта просто як быццам бы нам не сюди треба було по квесту. А, мы по кругу просто обошли, окей. Это мы просто зачистили эту территорию, лечите. Так. Locked. Але ми прочитали, що є некая дірка на даху. Полезли. Де той дах? Як на його залезти? Ой, мы по этому даху уже бегали. Типа, мне здається, некалькі серій назад. Мы уже тут были. Lots of Venatori. We must be close. Я так и думала, что тая бочка може рвануть. That's all the Venatori guarding the place. Так, ну ось і Right. дірка Here's на our way даху. Great. The Venatori are up to something. Time to break it up. Такс. Ну, пошлите. Поглядим, чим вони там займаються. Гучить це все вельми дивно. Так, а куди?
Не сюди. Може, у мене нечто з орієнтацією дренно. They're summoning Darkspawn. А, ось що він робить. They're Окей. controlling Darkspawn. Ого. І причим ти некий потний тіпок. Not in my city. Ну нормально, ми його вальнули хутко. Ну все, остався один. Ну помри ти уже. All of the Darkspawn in Venatori. Let's search the place and figure out what they were doing. Так, новий доспех. Ну давайте обшукаємо. Шалом новий. Окей. Треба, ось, я думаю, почитати це, каб зрозуміти ці ні. Послання ад Венатори. Рицар-камандр Ленас, нам сапраўды пашанцавала здабыць такога вернага паплечніка, як вы. Працягвайце служыць нам, і вас чакае шчодрая ўзнагарода. На славу адраджэння Тэвентера. Ну, пацук. Канешне, ён ведаў. За грошы... This Так. note. Knight Commander Lenos of the Minrathous Templars is being paid off by Venatori. І що? Нас гэта здзівіла? Мне здаецца, мы ўжо зразумелі, што ён тип продажны. Так, некія зачэпкі нам трэба бы пашукаць, але... Дзе якія, як мне зразумець? Гэта і ёсць ніжні паверх. А, во. Look at this. Draining into the tunnels below the city, perhaps. Гэта дрэнна. One more way the Venatori released blight into our tunnels. I'll tell the other shadows. Всё? А, это яшчэ не ўсё. Нам не залічыла. Значыць, мусіць быць больш зачэпак. Што, тут трэба ўсё разграміць? Я не разумею. Дзе якія яшчэ зачэпкі? Можа там... Вось тут? Не. Так, адчыняем. А, ну гэта адкуль мы прыйшлі. Дзе якія зачэпкі, ну падкажы. Смокі не сочаць за намі. Не дайце ім падабрацца да нас. Дакладнае месцазнаходжанне іх сховішча невядома. Але яны выкарыстоўваюць катакомбы. Адпраўце туды спараджэнню цемры, каб выкурыць іх. This explains the Darkspawn we keep finding in the catacombs. Гэта At яшчэ не least ўсё. they don't know where the shadow dragons are. Exactly. Я не разумею. Я уже по колу все обышла. Просто no idea. Що яшчэ рабіць? Ну допоможите. Ну я все почитала.
А. Ось ми знайшли ще одну, ну божухна. The gods gave the Venatori a relic Всё, they я can сподіваюсь, use to та control опошня. Darkspawn. Ура, чинились двері. Rook, is everything all right in there? Rook, Ага. I thought I'd see if you needed help. Давай порозмовляємо. Did you find anything in there? Та, The шмат risen чого. gods taught the Venatori how to control Darkspawn. Explains why the hideout was attacked. We found documents from the Knight Commander. I knew he was crooked. I didn't think he was actually a Venatori. Let's head back to the shop. We'll discuss things there. Песик. We managed to catch the stragglers fleeing the warehouse. They'll think twice before coming back here. What else did you find? The Venatori serve Elganon and Gillinan like we thought. They gave the cult control over Darkspawn. Great. Sounds like the Venatori are going to be even more trouble. Да. Буде непросто. I think we've only scratched the surface. It will get worse. It's good that you're back. You know more about the risen gods than anyone. Не Not ужо. surprising, since you technically set them loose in the first place. Now, let's not dwell on past mistakes. А ти хто? The cult has its hooks deep in the city. Venatori backers sit in the Magisterium chambers, and now they wield power given to them by the gods. We'll have to get along if there's any chance of surviving this. May, what are you doing here? You promised you'd lay low. Тієна залягла на дно Tried it, так само, didn't як much і я. care for it. You're Magister Maevaris Talani. I watched you argue against slavery in the Magisterium, but I had no idea you were a Shadow Dragon. I know you, don't I? Rook. They told me Varric stole you away for a job. Так, ви ведаеце, Варіка, ви чулі про мяне, і наша справа яшчэ не скончана. Ну, я думаю, сур'ёзны The падыход. job isn't finished. It just got more complicated. Risen gods, I heard. If Varric asked for your help, you must be something special. Shame I missed him while he was here. I've been away, laying low after all the allegations. The Venatori fabricated a scandal and had my Magisterium title stripped from me. I'm sorry I hadn't heard. We can talk about it later, if you want. My concerns feel petty when stacked against risen gods. The Shadow Dragons have a lot to discuss, but you, Rook, are expected at the Swan. Me? The Та ми Cobalt Swan? Why? зустрінемося. The First Warden is here to speak with you. The First Warden. Let's hope we actually get some help with the Blight. Come back when you can. I think we'll need your help again. Те чоловік так ось не є на мене, не є. Ну, пошли. Насипали нам тут Узнаргород досвіду, плюс 400 до моці смоків, полепшили наші зносини з нашими сябручками. Думаю, на гэта на сённяшнюю серыю хопіць і паразмаўляем і адправімся ў гэты бар лебедзя у наступным уже эпізодзе. Дзякуй за прагляд.